У Беларусі адкарэктаваны указ аб дзяржаўнай адраснай сацыяльнай дапамозе. Адпаведныя змены ў яго ўнесены новым указам прэзідэнта, які кіраўнік дзяржавы падпісаў 2 красавіка. Паводле новага указа, дзяржаўная адрасная сацыяльная дапамога не можа быць прадастаўлена грамадзянам, якія, дасягнуўшы агульнаўстаноўленага пенсійнага ўзросту, не выпрацавалі мінімальны стаж, неабходны для назначэння працоўнай пенсіі. Пад працаздольнымі асобамі цяпер разумеюцца і жанчыны ад 55 да 60 гадоў, а таксама мужчыны ад 60 да 65 гадоў, якія не маюць права на атрыманне дзяржаўнай пенсіі. Нагадаем, мінімальны працоўны стаж неабходны для назначэння пенсіі па ўзросце і пенсіі за выслугу гадоў з 1 студзеня 2015 года ў Беларусі павялічаны з 10 да 15 гадоў.